Это так называемый мумбар. Вот. Здесь мулла, понимаете, проповедь читает отседа. Это миграб. Миграб – это направление, понимаете, в сторону нашей святыни Мекки, Медины. Если приезжают мусульмане, настоящие, понимаете, арабы, там, турки, то у них есть компас. Они ложат на пол компас, проверяют, понимаете, направление, вот так. У вас проверяли? Ну, проверяли тоже, да. Все да. нормально? Все нормально, совпадает. Перад кожнай малітвай намеснік імама муэдзін узнімаецца на мінарэт мячэці і громка абвяшчае азан. Тэкст гэтага закліка да малітвы застаецца без зменаў амаль 1500 гадоў. А яшчэ яго нашэптваюць немаўляці у правае вушка адразу пасля нараджэння дзіцяці. Хайя ля-салят. Архітэктурныя асаблівасці мячэту ствараюць прастору для дыялогу з Богам. Унутранае аздабленне мячэтаў заўсёды было вытрыманае ў строгім, высакародным і адначасова простым выглядзе. Усё працуе на ідэю унутранай гармоніі і ўпарадкаванасці. Мячэт у Наваградку не выключэнне. Бисмилляхи-рахмани-рахим, во имя Бога милостивого, милосердного. А это здесь 16 наших пророков, всех наших пророков, понимаете. Ну, то евреи были, они, понимаете, или какие, понимаете, все пророки были. Вот это, значит, поминаем мы. Вот, каждую пятницу после молебен, понимаете, мы поминаем их имена. Даже Иисус Христос, вот тоже, понимаете, Ища Рухуллахи, Иисус Христос. А это наш Мухаммед пророк, последний пророк был, понимаете, созданный Богом. Наогул іслам прасякнуты духам дэмакратызму. У асяродку мусульманскага духавенства адсутнічае іерархія. Найбольш шануюцца адукаваныя людзі, што валодаюць духоўнымі ведамі, знаёмыя з рэлігійнымі абрадамі, рытуаламі, што чытаюць Куран. Алі Шахідэвіч – адзін з тых старажылаў мусульман, хто памятае арабскую мову, якой навучаўся ў Наваградку ў гады так званага польскага часу. Наш весь Коран, он так, понимаете, написано, надо через микроскоп только, понимаете, читать. Да, целый Коран, вот, пожалуйста, целый Коран. Вот это все наши Кораны дарили нам люди, приезжали с разных стран, понимаете, и нам привозили Кораны. Вот заглавная наша сура, вот. А'узу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим, альхамдулиллахи раббил аламин. А где вы учились читать по-арабски? У нас до войны была здесь школа. Если я утром иду в польскую школу обучаться, то я прихожу на обед, я оставляю книги и покушал, понимаете, и я должен сюда прийти. Я не бегал, и никто из нас не бегал в то время, понимаете. Мы должны были до вечера, понимаете, здесь заниматься. Адбудова мячэтаў у Беларусі важная справа для адраджэння духоўнай культуры і з'яднання беларускіх татараў. Ісламскія святыні з'яўляюцца яшчэ і своеасаблівым асветніцкім цэнтрам. Калі ішлі здымкі гэтага фільма, навагрудская мусульманская абшчына завяршала рамонт нядзельнай школы, якая мусіла прыняць усіх жадаючых вывучаць іслам, арабскую мову і чытаць Куран. С 1 сентября, иншаллах, я надеюсь, что мы закончим ремонт, и дети, желающие, у нас много детей здесь, в Новогрудке, будут ходить, я надеюсь, будут изучать Коран, будут изучать ислам. Есть желающие. Конечно, много. За советское время потеряно очень много. Наши предки сохраняли это веками. Ну, пока вот в советское время не убрали мечети, церкви, когда это все рушилось.
Теперь это все восстанавливается. Молодежь нехотя, как бы еще не понимая, но с наущением родителей, с беседами с нами, со старейшинами нашего города, люди понимают, люди тянутся, и молодежь наша идет, будет учиться. Я надеюсь, что все будет, иншаллах, хорошо. لا تقتلوا هو شأن ينقوانا أبنيتم خجه веледан. Чаму нашыя татары моляцца па-арабску? Справа ў тым, што мова Курана і хадысаў успрымаецца мусульманамі найперш не як мова арабаў, а мова прарока Мухаммада, на якой той пачуў словы самога Аллаха. Нягледзячы на тое, што для большасці мусульманаў свету арабская мова не ёсць роднай, вернікі павінны здзяйсняць малітву менавіта на ёй. Выключэнне можа быць толькі для тых, хто толькі нядаўна прыйшоў у іслам і яшчэ не паспеў засвоіць малітвы на памяць па-арабску. Наши предки тоже были умные люди, понимаете, высокограмотные люди были. Они знали свой арабский язык, понимаете, писали такие китабы большие, понимаете, книги. Вот у меня тоже была сохранена еще книга, понимаете, такая от деда моего, понимаете. Мой дед прожил за 100 лет. И он оставил, понимаете, такую книгу, называемая «Китаб». «Китаб» — это по-арабски книга, но она рукописная, такой красивый очень почерк. Но я ее передал в Польшу, там одной, понимаете, девушке, она арабистику изучала, она сейчас уже там ученая. И вот я ей подарил, понимаете, ввиду того, что у нас некому было, понимаете, подарить. Вот. Мои внуки, они не причастны к этому. Так. Я ей передал, понимаете, чтобы она ее сохраняла, эту книгу. Наше мусульманскае насельніцтва заўсёды было меншасцю ў хрысціянскай дзяржаве. Таму, каб захаваць сваю ісламскую веру, татары развілі культуру перакладу рэлігійных тэкстаў у беларускую і польскую мовы. Так вось, каб не згубіць арыгінальны арабскі тэкст, пераклады яны пісалі пад радком з уласнай арабскай мовай. Так узніклі так званыя тэфсіры. Тое, што датычыцца ўвогуле ўсёй літаратуры, якую стваралі беларускія татары, то яе можна падзяліць на некалькі разнавіднасцей. Па-першае, гэта кітабы, тэфсіры, хамаілы і таджвіды. Ну і асобна я бы аднесла далавары ад турэцкага дуа. Нагадваюць скруткі паперы з малітвамі, якія клаліся нябожчыку ў магілу. Асобна даследчыкі не адносяць дуалары да кніжнасці, але я лічу, што іх таксама трэба разглядаць як пісьменнасць. Коран з пункту гледжання асноваў ісламу, у прынцыпе, не можа быць перакладзены, але я кажу тут у еўрапейскім разуменні гэтага слова пераклад, то бок мусульмане называюць гэта тафсірам. Называюць гэта тафсірам, і гэта быў пераклад, які быў зроблены менавіта на беларускую мову, але запісаны асаблівай графікай. Гэта значыць арабскімі літарамі, якія былі адаптаваны да патрэбаў беларускай мовы, былі дапоўненыя дадатковымі літарамі. І таму, скажем, на сёння гэтыя
помнік старабеларускага пісьменства застаецца недасягальным для беларусаў і застаецца пакуль што з-за абсягам фактычна нашай літаратуры. У мусульманскай культуры кітабамі называюць усе кнігі, але тая ж назва у беларускіх татараў абазначае зборнік тэкстаў, што мае характар кодэксу і змяшчае розныя паданні, цытаты з Курана, мусульманскае права, маральнае павучанне, а таксама гісторыі з розных рэлігійных традыцый. Строга кажучы, кітабы выяўляюць асобны жанр літаратуры. Татарская рукапісная традыцыя – самы трапны прыклад зліцця светскага і рэлігійнага жыцця. Беларуская мова ў кітабах заўжды пераважае. Перакладаць Каран на беларускую мову давялося дзеля таго, што большасць мусульманаў Беларусі, яны па сваім паходжанні, зразумела, не былі арабамі, больш за тое нават з пункту гледжання этнічнага складу, яны былі вельмі рознамасцевай групай. І таму для самога разумення тэксту, а разуменне тэксту святой кнігі ў ісламе, яно з'яўляецца адным з патрабаванняў давернікаў, скажем, калі ў хрысціянстве да гэтага прыйшлі дастаткова позна, фактычна з рэфармацыяй, то ў ісламе ад самага пачатку ішлося пра тое, што кожны чалавек мусіць займацца вывучэннем сваёй веры. То бок, напрыклад, у ісламе няма духавенства. Ёсць толькі людзі, якія больш ці менш абазнаныя ў веры і таму могуць быць дарадцамі для іншых. Кітабы – гэта кнігі вялікага памеру. Акрамя рэлігійных тэкстаў, яны таксама ўключалі ў сябе ўсходнія аповесці, прыгодніцкія казкі, разгадкі сноў. І таму гэтыя кнігі, яны не толькі рэлігійнага, але і фальклорнага складу. І для даследчыкаў яны прадстаўляюць найбольшую цікавасць. Напрыклад, у нас маецца такі кітаб 1832 года. Ён напісаны маім продкам Ібрагімам Хасіневічам на беларускай, польскай і ўключае таксама арабскую мову. Таксама ў кітабы ўключаліся і вытрымкі з Карана, асобныя суры, малітвы з тлумачэннямі на беларускай і польскай мовах. Вось калі разглядаць беларускую мову на падставе кірылічных тэкстаў, то тут мы не ўбачым той асаблівасці, як дзекані, цекані. Не настолькі выразна кірылічныя тэксты адлюстроўваюць вось гэтыя асаблівасці беларускай мовы. І беларускія філолагі, у прыватнасці Віктор Несцяровіч, які таксама даследаваў беларускія кітабы, ён звяртае ўвагу на тое, што менавіта у беларускіх кітабах змешаны ўсе гэтыя асаблівасці, якія могуць адлюстраваць гэтыя акалічнасці беларускай мовы, якую можна даследаваць па беларускіх кітабах. У нашай дзяржаве ніколі не было друкаваных выданняў арабскай графікай, таму традыцыі ручнога перапісвання кітабнай літаратуры выявіліся доўгажывучымі і датрывалі ледзь не да сёння. Помнікі татарскага пісьменства па-свойму унікальныя. Збольшага яны захоўваюцца ў вялікіх бібліятэках, музеях, але немалая частка ў прыватных калекцыях. Кітабы – надзвычай рэдкая духоўная спадчына беларускіх татараў. Калі мы бачым тут арыгінны арабскі тэкст, то вось гэты наўскосны пераклад, ён на беларуска-польскай мове, але арабскімі літарамі. Той чалавек, які ведаў арабскі алфавіт, ён мог
пры дапамозе арабскіх літараў адлюстроўваць беларускія тэксты. Для таго, каб найбольш цесна падысці да беларускай мовы, татары ўключылі ў арабскі алфавіт дадатковыя гукі, якія адлюстроўваюць гукі «з», «ц», «п», якіх у арабскім алфавіце няма. Справа ў тым, што ў арабскай мове ўвогуле галосных няма. Вы бачыце, што гэта спецыяльныя значкі, якія адлюстроўваюць розныя галосныя. Дама, кясра і фатха. Гэта звычайныя паказчыкі галосных у арабскай мове. Ну, той, хто ведае больш арабскую мову, ён мяне зразумее. Каб зразумець значэнне татарскага пісьменства для беларускай літаратуры, адзначым, што мусульмане былі першымі, хто стварылі арыгінальную графічную сістэму, дапасаваную да гукаў нашай мовы. Мова кітабаў блізкая да народнай мовы. У тэкстах сустракаюцца нашыя словы: спрэчка, заранак, прысмакі, згода, гадаваць. Мова насычаная фразеалогіяй і беларускім сінтаксісам. Кітабы можна было б назваць зборнікамі эсэ і перакладаў. Звычайна пісалі такія кнігі мулы, гэта татарскія духоўнікі, мудзіны, іх памочнікі, а таксама годжы, ад слова хаджапан, вучыцель. Ну, часам стваралі такія кнігі і людзі, не здольныя да фізічнай працы, але глыбока веруючыя. Пісалі кнігі у прыватнасці восенню ці зімой. На адну кнігу прыходзілася па некалькі месяцаў. Даўжэй за ўсё пісаліся кітабы і караны. Хутчэй за ўсё ствараліся хамаілы. Кітабы і кураны пісаліся на вельмі добрай паперы з бляскам, якая была устойлівая да паветра і вады. Выкарыстоўвалі таксама энкауст хатняга прыгатавання, чорны ці чырвоны, зроблены з шафрану. Пісалі пером гусіным ці калемам. Тое, што датычыцца чырвонага энкауста, то ў кітабах ім азначалася новая глава, так званы баб. У перакладзе з арабскай мовы баб азначаюць дзверы. Мусульмане, адзіныя з усіх жыхароў краю, бесперарыўна падтрымлівалі традыцыю беларускамоўнага пісьменства. Як гэта не дзіўна, мусульманская літаратура ў перыяд да 20-го стагоддзя стварыла найбольшую з усіх веравызнанняў традыцыю беларускамоўнай рэлігійнай літаратуры. Толькі пра беларускіх татараў можна з упэўненасцю сказаць, што яны захоўвалі, пісалі і памнажалі кнігі па-беларуску, хай сабе і з некаторымі польскімі тэкстамі, нават у самыя цёмныя для літаратуры вякі. Імам івейскага мячэту Сулейман Рафалович аднойчы ўласнаручна перапісаў Куран. Во имя Аллаха, милосердного милосердного. Так вот, если, то можно написать, я писал такое, одну страницу за полчаса написывал. Ну, а тут получалось, что лист страницы, где находится. Ну, 6 утра ешь. Поўны тэкст святой кнігі іслама на арыгінальнай арабскай мове
належаў да самых папулярных рукапісных кніг беларускіх татар. Куран для магамітаніна асноўная і цудадзейная кніга. На яго першых і апошніх старонках месціліся малітвы і тлумачэнні рытуалаў. Часам дадаваліся правілы артыкуляцыі, а таксама найбольш папулярныя суры. Нагадаем, што галоўным прызначэннем кітабаў было падтрыманне веры. Іслам быў дадзены для ўсіх, не толькі для арабаў альбо адмыслоўцаў арабскай мовы. Згодна Курану, Усявышні не патрабуе ад нас большага за нашыя сілы і магчымасці. У кітабах ёсць нават такі фрагмент, як я і да гэтага часу памятаю, што, вот, скажем, хто не ўмее пець намаз па-арабску, то хай абракаецца па-руску, то бок у сэнсе руску па-беларуску, таму што акурат, калі мы паглядзім усе кнігі, то чаго там няма, дык гэта акурат рускай мовы. То бок там могуць быць больш ці менш паланізмаў, але, скажем, рускай мовы там няма, там або беларуская мова з дамешкам пэўным польскай мовы. Таму, скажем, пра тое, ці разумелі, то ішлося пра тое, каб зразумелі. Прафесійныя перапісчыкі стваралі так званыя мугіры. Мугір – гэта вытрымка з Карана, прыгожа зробленая. Яна ўпраўлялася ў рамку і вывешвалася на сценах мячэцяў ці ў дамах. Як вядома, у мячэці нельга было ніякіх выяў чалавека змяшчаць, і таму змяшалі вось такія прыгожыя мугіры. На жаль, да нашага часу не дайшло старажытных мугіроў. Я думаю, толькі адзін 18 стагоддзя, ён знаходзіцца ў гарадскім пасёлку Смілачах, вось у прыватнай калекцыі. Ну і больш глыбока яго даследаваць можа, напэўна, толькі татары, таму што татарскія сем'і жывуць вельмі закрытыя. Дакладна невядома, калі нашыя суайчыннікі пачалі аздабляць унутраную прастору мячэтаў мугірамі, выдатнымі ўзорамі каліграфічнага мастацтва татараў. Ёсць меркаванне, што магічны малюнак, складзены са спалучэння формул і літараў, упісаных у геаметрычныя фігуры, мае сувязь з тымі адмысловымі знакамі, што меў на сваёй спіне прарок Мухаммад. У івейскім мячэту беларускія татары перадаюць адзін аднаму Куран. Усе чытаюць па-арабску, ва ўсіх атрымліваецца па-рознаму. Час чытаць імаму Хусейну. Сюды ён прыехаў па афіцыйнаму запрашэнню нашых мусульманаў з Турцыі. З ягоных вуснаў Куран гучыць па-новаму чыста і мілагучна. بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا السحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. Дзе стаяў мячэт у Мінску і чым ён адрозніваўся ад астатніх ісламскіх святыняў? У што верыць сапраўдны мусульманін і дзеля чаго адраджаецца іслам у Беларусі? Глядзіце гэта ўсё у апошняй серыі аўтарскай праграмы Александра Матафонова «Лабірынты гісторыі беларускіх татараў».